Тёма, а ты не по правилах у грибы збираешься. Гэта яшчэ чаму? Я кошык знайшоў. Кепку яшчэ возьму і ўсё. У спаборніцтве грибников тебе нельга удзельнічаць. Растлумач, чаму? Тому что ты узял кошек больше, чем у меня. Дык можем памяняцца, калі ласка. Давай. Так, няхай тут стаіць. О, цяпер мы добра да спаборніцтва падрыхтаваліся. Не вельмі. Ну, што не так на гэты раз? Так, ух ты! А цяпер мой кошек і больше, і значна цяжэйшы. Ты сам яго ўзяў. Але цяпер мне прыйдзецца павольней хадзіць, бо мне цяжка будзе гэты кошык носіць. Ну, дык давай ізноў мяняцца. Давай. Цяпер добра? Не вельмі. Але я до заўтра падумаю, а потым можа яшчэ раз кошыкамі памяняемся. Мяняйся колькі хочаш, але больш за мяне грыбоў ты не назбіраеш. Гэта яшчэ чаму? Таму што я прыдумаў спецыяльны спосаб хуткага збірання грыбоў. Сам? Ну, вядома, што сам. Ой, хутчэй расказвай мне. Хітранькі які. Я яго для сябе прыдумаў. Тёма, гавары, бо я твой кошык забяру і назад не аддам. А вось яшчэ. Ты свой спосаб прыдумай і грыбы збірай. Ах так. А ну расказвай, якія хітрыкі ты прыдумаў. І не падумаю. Тады я зараз як возьму, да як прыдумаю суперхуткасны спосаб грыбазбірання, яшчэ зайздросціць будзеш. Вельмі хочацца паглядзець. Ага, хутка ўбачыш. А зараз не перашкаджай мне, я думаць буду. А ты мне, я таксама свой новы спосаб трошкі удакладню. Я думаю. І ты мяне з патрэбнай думкі збіваеш. Усім салют. Думаю, Нестор нічога не гавары. Ты нас збіваеш. Ого, вось гэта павіталіся. А яшчэ заўсёды кажуць: Нестор, ты наш лепшы сябар. Мы гатовыя з табой у кругасветку пайсці, а зараз і павітацца не хочуць. Нестор, прабач, але мы зараз думаем. Новы спосаб вырашылі знайсці. Новы спосаб чаго? Грыбазбірання? Заўтра пойдзем, а у нас спаборніцтва будзе. Якое? Хто хутчэй грыб знойдзе? Не, хто хутчэй назбірае. Вось нам новы спосаб і патрэбны. Ну, які тут спосаб? Адзін грыб бяру, на другі гляджу, трэці прыкмячаю, а чацвёрты мне толькі здаецца. Ой, гэта ў казках такі спосаб працуе. А што, на самой справе не? Не, на самой справе не. Ну, тады раскажыце, што вы прыдумалі. О, Тёма, ты першы расказвай. А чаму я? Ну, таму што ты першым свой спосаб і прыдумаў. Ну, давай, Тёма, подзяліся, а я вам падкажу, што добра, а што можна падправіць. А я лепш пакажу. Вось. Так, чакай. Ты пойдзеш у лес з біноклем? Я узлезу на самае высокае дрэва, а тут пагляджу ў бінокль і убачу, дзе самыя грыбныя месцы. А потым злезеш хуценька і пабяжыш са сваім кошыкам? Добра я прыдумаў. Ну, цудоўна, але ведаеш, некаторыя грыбы любяць хавацца ў траву, і іх не ўбачыш нават з біноклем. А вось я і думаў, як свой спосаб удакладніць. Топачка, а ты што прыдумаў? А я пайду ў лес, во, з вудачкай. Ух ты яшчэ хочаш і рыбы налавіць. Зусім не. Каб не схіляцца над кожным грыбком, я лепш вудачку буду закидывать. А, я зразумеў. Ты думаеш, што такі спосаб больш хуткі? Ну, пакуль што не ведаю, але цікавейшы і дакладна. Нестор, а ты што нам падкажаш? Ну, сябры, я лічу, што збіранне грыбоў – гэта вельмі добрая справа, але абавязкова трэба паўтарыць правілы грыбнікоў. Пра тое, што адпраўляцца ў лес можна толькі з дарослымі.
І яшчэ трэба паўтарыць, як выглядаюць ядомыя і неядомыя грыбы. І апрануцца трэба па ўсіх правілах. Нестор, нам без цябе нідзе не справіцца. Ты з намі заўтра ў грыбы пойдзеш? Вядома, пайду, я ж вас адных не кіну. А зараз, ну давайте ўжо мультфільм глядзець. Давайте, глядзім. А зараз час мыць тварыкі, чысціць зубкі і класціся спаць. Цудоўных усім сноў! Добранач. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі.